Я думаю, что нужно делать то, что говорила Колесникова: долбить, долбить, долбить. Или, как говорил Максим Знак, делай, что должен, и будет, что будет. Где тут Макарыч здесь тусуется? Где Макарыч? Не знаю, где. Где-то там ближе. Чтобы наши палітвязні все были свободны. У першую чаргу беларусам патрэбна аб'яднацца. Каб палітвязні хутчэй выйшлі, трэба, па-першае, не сварыцца. Трэба перастаць сварыцца адзін з адным, таму што вайна неяк паўплывала на гэта. Для мяне самы такі відавочны спосаб — гэта беларуская мова. Заўсёды, калі прыязджаю ў Беларусь, размаўляю на ёй. Гэта мой спосаб захоўваць беларускасць і змагацца супраць дыктатуры. Я лічу, што калі б мы ўсе пачалі гэта рабіць, хаця бы такі просты крок, то палітвязні значна хутчэй выйшлі бы на волю. Калі ёсць яшчэ беларусы, якія штосьці хацяць зрабіць і яшчэ не робяць, перадусім трэба знайсці сваіх людзей, бо самі мы слабыя. Нам трэба яднацца, трэба выходзіць у чацікі, выходзіць на фейсбук, выходзіць на акцыі, знаёміцца з людзьмі і разам працаваць над тым, каб Беларусь перамагла. Толькі разам, толькі да перамогі. Это самое главное, это не опускать руки, даже когда совсем уже ничего не осталось. Нужно просто продолжать лежать, если уже не двигаться хотя бы в том направлении, куда нужно. Гэта самае галоўнае. І ў Польшчы, і ў Літве, і ў самой Беларусі, і ва Ўкраіне, каб беларусы аб'ядналіся ў адзін вялікі арганізм, які скажа не да Лукашэнка і яго рэжыму. Нужно помнить о том, что происходит, происходило, к сожалению, будет происходить, пока мы не будем действовать и делать все вообще, что в наших силах. Те, кто находится за границей, считаю, что активнее участвовать в акциях, ходить на площади городов, стран, где они живут. Добра, калі б людзі знайшлі ў сябе сілы аб'явіць забастоўку, таму што на сённяшні дзень гэта таксама адзіны шлях мірнага змены рэжыму. Должны писать им письма, поддерживать их, тоже показывать им, что даже если люди уехали из Беларуси, все не забылось. Складывать руки никогда. Вот, потому что сейчас такое время, когда сейчас решается судьба не только нашей Беларуси, судьба Украины, я считаю, судьба всего мира. Поэтому жыве Беларусь, будем бороться до конца. Свободу Марии Колесниковой! Свободу Марии Колесниковой! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь!